Самая буйная гандлёвая установа Магілёўшыны адзначыла 70-гадовы юбілей. У дзень нараджэння цэнтральны універмаг у сваіх вітрынах зрабіў незвычайную выставу. У ёй калектыў крамы імкнуўся прасачыць эвалюцыю тавараў, якія былі ў продажы з пачатку работы. У вітрынах адзенне, бытавая тэхніка, посуд, самы старэйшы экспанат – радыёла 1950 года, амаль равеснік ЦУМа. Прапануем убачыць на ўласныя вочы.